Быць можа, я крыху дзівак, але люблю я Загібельку, там кожны хвойнік мне сваяк. Там ясным днём надрэчны гак мне суліць мяккую пастельку. Пухавічына. Маляўнічы, чароўны, загадкавы край. Колькі цёплых, пяшчотных і трапных слоў прысвяціў табе сын зямлі беларускай Якуб Колас. Гэтыя райскія мясціны паэт лічыў сваёй другой радзімай, бо тутэйшая прырода вельмі нагадвала яму родныя стаўбцоўскія краявіды. У вёсках Загібелька, Талька, Балачанка, Вусце і Беразянка класік летаваў з сям'ёй не адзін год запар. Непаўторны вясковы каларыт, побыт сялян заўсёды прываблівалі і цікавілі мастака. У бабуліных хатах можна было спасцігнуць усю прастату і глыбокую мудрасць жыцця. Малодшы сын Коласа, Міхась, таксама быў вельмі дапытлівым хлопчыкам. Таму бацька ў кожную сваю вандроўку абавязкова браў і гарэзу. Працы не цураліся, адпачывалі за салодай, адным словам, цудоўна і карысна бавілі час. Мар'іна горка, сэрца Беларусі. Адсюль распасціраюцца неабсяжнай прасторай замілаванага краю, адсюль б'юць крыніцы крыштальна чыстай, некранутай прыгажосці зямлі беларускай. Вачыма прабяжыш па наваколлі, і міжволі позірк спатыкнецца аб узгоркі і ўзвышы, а потым зноў паплыве па нібыта выпрасаванай раўніне. У гэтых мясцінах сапраўды скрозь горы і пагоркі. Ад адной з іх, паводле падання, паходзіць і назва цудоўнага мястэчка – Мар'іна горка. Некалі ў заможнай сям'і жыла маладая прывабная дзяўчына Мар'я. Насуперак чаканняў бацькоў пакахала яна бедняка, простага вясковага хлапчыну. Сустракацца ім забаранілі, таму дачка рассталася з жыццём на невялікай горцы. Людзі так яе і назвалі – Мар'іна, у знак памяці аб вечным каханні. Мар'іна горка – дзіўны паэтычны куточак, цэнтр пухавіцкай зямлі, сапраўды дзіўны, бо Пухавіцкі раён адзіны, чыя назва не супадае з назвай раённага цэнтра, але гэта месцічаў не палохае. Наадварот, дадае ім адметнасці. Так і жывуць яны на Пухавічыне з цэнтрам у Мар'інай горцы. Упершыню мястэчка згадваецца ў 16 стагоддзі. У розныя часы яно належала Радзівілам, Бужынскім, Крупскім. Усе яны імкнуліся захаваць традыцыі папярэднікаў і разам з тым зрабіць свае ўладанні яшчэ больш прыгожымі і адметнымі. Мясціны тут сапраўды славутыя, і славяцца яны найперш гістарычнай спадчынай, помнікамі архітэктуры, культавымі збудаваннямі, што ўцалелі да сённяшніх дзён. Драўляная траецкая царква у вёсцы Блонь шмат зведала на сваім вяку. Пабудаваная без адзінага цвіка у 1826 годзе, была неаднойчы спалена, разрабавана, але ж затым адбудавана нанаў. Цэнтр праваслаўнага прыхода – помнік архітэктуры 19 стагоддзя. Храм на ўзвышшы выглядае велічна і прыгожа. Ва ўсе часы гэта было месца асаблівага пакланення і супольнай малітвы. Кажуць,
кажуць, што ўцалела царква дзякуючы цудатворнаму абразу Божай маці Мар'інагорскай. Сюды яго прынеслі вернікі пасля разбурэння Зачацеўскага сабора ў Мар'інай горцы. Менавіта з Дзевай Марыяй звязана і адно з тлумачэнняў назвы горада. Лічыцца, што яна з'яўляецца апякункай гэтай зямлі. Аб заступніцтве вернікі моляцца і да аднаго з былых настаяцеляў прыхода, святара Аляксандра Шалая, кананізаванага, далучанага да ліку святых. Маёнтак у вёсцы Блонь не менш знакавае месца пухавіцкай зямлі. Некалі сядзібы валодалі панінскія, асоўскія, а з другой паловы 19 стагоддзя ён стаў радавым гняздом Бонч-Асмалоўскіх. Памешчык, грамадскі дзеяч Анатоль Бонч-Асмалоўскі разам з жонкай Варварай у сваёй сядзібе дружна жылі, гадавалі дзетак і адначасова займаліся грамадскімі справамі. Іх дом быў вельмі гасцінным, аздабляў яго прыгожы парк уздоўж ракі Цітаўкі. Ціхае маляўнічае мястэчка. Крочыш па алеі, а галінкі вялізных дрэў нібы абдымаюць цябе. На Пухавічыне кожны лісточак шапаціць аб славутай гісторыі роднага краю. Ва ўнісон з гэтым шапаценнем гучаць і лагодныя паэтычныя словы Якуба Коласа. Уражанні ад кожнай паездкі песняра на пухавіцкую зямлю абавязкова занатоўваліся на аркушы паперы. Усё, што бачыў, чуў, паэтычна аздабляў і запісваў, каб потым нашчадкі маглі прачытаць. Па паэме «Міхасёвы прыгоды», а таксама па шматлікіх вершах «Загібелька», «Вусце», «Зімовы балачанцы», «Падбярэжжа» можна смела вывучаць геаграфію Пухавічыны. Падзяліцца свежымі ўражаннямі творцы з сем'ямі і сябрамі час ад часу збіраліся ў сядзібе Макавых. Тут некалькі гадоў запар размяшчаўся дом творчасці пісьменнікаў Беларусі. Неаднойчы на пухавіцкай зямлі сустракаліся разам Якуб Колас, Янка Купала, Змітрок Бядуля, Кузьма Чорны. Седзячы на верандзе, частаваліся гарбатай, размаўлялі і жартавалі. Прыроды творчыя натуры адчувалі сябе вельмі разняволена. Маляўнічыя пейзажы былі лепшымі дэкарацыямі падчас гульні Коласа з Купалам у шахматы. Такі прыгожы адпачынак пад птушыныя пошчакі творцам быў вельмі да душы. Што і казаць пра мілагучныя бабуліны спевы. Дзядзька Колас, менавіта так называлі паэты-вяскоўцы, заўсёды з замілаваннем слухаў самабытныя, аўтэнтычныя напевы. Месцічы іх стваралі самі, а сакрэты выканання бацькі заўсёды перадавалі дзятве. Таму і гучаць тутэйшыя матывы не падобны да ўсіх астатніх. Адметныя, лірычныя песні кранаюць душу. Жанчыны спяваюць пра сваю долю, пра каханне, сустрэчы і расстанні. Меладычныя гукі рэхам разносяцца па наваколлі і нібы пяшчотным пухам ахутваюць апетую стагоддзямі пухавіцкую зямлю. Нібы на пухавай коўдры адчуваеш сябе і на свежа скошаным сене.
Колас з сынам Міхасём спачатку дапамагалі вяскоўцам звесці сенца ў пуню, а потым абавязкова адпачывалі на агромністых стагах высушанай травы і канюшыны. З нічым не параўнаны водар сена натхняў і даваў шмат сілы. Надзеі і спадзяванні тут адразу ажывалі. Вёска – калыска жыцця. На Пухавічыне спрадвеку жылі працавітыя, спагадлівыя, чулыя людзі, улюбёныя ў жыццё. Вызначаліся яны і сваёй шчодрасцю, і гасціннасцю. Нястомна працавалі, каб на стале заўсёды была і луста хлеба, і шмат сала. Мясцовыя прысмакі былі для яго найсмачнейшым ласункам. А кубак малака ўвогуле жыватворным напоем. Нават дожджык не перашкода, калі ты з сябрамі на панадворку каштуеш на смак салодкае лета. У гэтых мясцінах з усіх бакоў, аплеценых рачулкамі, лёгка чэрпаць натхненне, думкі, мроі, рыфмы. Самі нараджаюцца ў галаве. Свежае паветра, напоўненае водарам лугавых мядовых кветак, падштурхоўвае мастака на стварэнне новых мілагучных радкоў, жывых малюнкаў цудоўнай Пухавічыны. Сядзіш, бывала, з вудай на беразе талькі і разам з рыбай ловіш новыя паэтычныя, ёмістыя вобразы. Талька – слаўная рачушка, грунт яе пясчаны, бераг мяккі, як падушка, дзірваном засланы, луг квяцісты па ўзбярэжжы, а трава, як лава, па грудах дубы, як вежы, паглядзець цікава. Духмяны лес з векавымі дубамі, гаючыя крыніцы, чабаровы пах, адмысловы птушыны спеў. Пясняр зямлі беларускай быў шчыра ўлюбёны ў гэтыя мясціны. Яго жыццёвы човен неаднойчы прыпыняўся ля звілістых берагоў пухавіцкіх рачулак, каб наталіць душэўны смак. Калі агледзіш хвайнякі і гэты кут пазнаеш бліжэй, збіраючы баравікі, то вывад я раблю такі: мне загібелька лепш Парыжа.